Салют усім! Вы глядзіце самую вясёлую ранішнюю праграму. І сёння мы, як заўсёды, падрыхтавалі вам шмат конкурсаў. Хто пачне? Я хочу даваць адказы, а вы, хлопчыкі, загадвайце. Ваня, хто з нас пачне? Будем лечиться? Давай. А можна я для вас лічылку выберу? Дозволим, Касі. Яна ж дзяўчынка. Мы хлопцы выхаваныя, таму калі ласка, Касі, выбирай. Ага. Так. Раз, два, рукава, 3, 4, нос чорнили, 5, 6, каши есть, 7, 8, сенок 8, 9, 10, Ваню просим. Я? Ты. Ну добра, я буду задаваць усім пытанні. Толькі адразу папярэджу, лёгка не будзе. Я вельмі люблю ўсё складанае, дзе трэба паразважаць, розныя варыянты абмеркаваць. А я таксама люблю ўсё заблытанае, складанае, толькі разважаць не люблю. Я буду адказы адразу даваць, добра? Добра, а якую тэму для пытанняў выберам? Што-небудзь вельмі далёкае і таямнічае. Ванечка, тады прыдумай пытанне з вобласці геаграфіі. Толькі давай самае-самае далёкае. Пытайся пра тыя мясціны, дзе яшчэ не тупаў чалавек. Дзе не тупаў чалавек? На зямлі амаль не засталося такіх мясцін. Тады давай разгадваць таямніцы самых далёкіх частак зямлі. Далёкіх ад нашай краіны, правільна? У нас зараз цёпла і сонечна, а вось у Антарктыдзе... Не жадаеце наладзіць віктарыну пра Антарктыду? Цудоўна! З лета адразу ў зіму пераляцім. Здорава, правда? Тады трэба добра падрыхтавацца і настроіцца. А я ведаю, што нам дапаможа настроіцца. Будзем круціць глобус? Гэта не абавязкова. А вось цікавы мультфільм, тое, што трэба. Працяг мультфільма мы паглядзім трошкі пазней. А зараз усе гатовыя да сур'ёзных і вельмі марозных пытанняў? Гатовая! Задавай, Ваня. Так, адкажыце, калі ласка, ці жывуць у Антарктыдзе белыя мядзведзі? Так, трэба ўспомніць. Каго звычайна на вялікіх ільдзінах малююць? А чаго тут успамінаць? Там, дзе ільдзіна, там і белы мядзведзь. І наш адказ: у Антарктыдзе можна сустрэць белага мядзведзя. Ваня, мы правильно адказалі? Не. Чаму? А як так? Белыя мядзведзі ў далёкай Антарктыдзе не жывуць. Як гэта? А чаму тады мне бачыцца белы мядзведь, які плыве на ільдзіне? Звычайна Антарктыду і Арктыку блытаюць. Арктыка трошкі бліжэй да нас. А ў далёкай Антарктыдзе вельмі-вельмі холадна, і белыя мішкі там мерзнуць. Да ну! Нават уявіць не магу, што беламу мядзведзю можа быць холадна. Ваня, давай яшчэ пытанне. Добра. Адкажыце мне, сябры, хто не баіцца холаду і добра адчувае сабе ў Антарктыдзе. Сябры, вы што думаеце на гэты конт? Гледачы лічаць, што гэта навукоўцы з розных краін, якія зараз прыязджаюць для вывучэння ледзянога кантынента. Ваня, правільна? Навукоўцы там, вядома, працуюць, але іх не так многа, як пастаянных жыхароў Антарктыды. Ваня, ты скажы, гэтыя жыхары ходзяць на 4 лапах ці на 2 нагах? Хітранькія якія. Пытанне няпростае. Давай падказ. Давай. Добра, 2 нагі. І гэта птушка? Птушка-птушка. Толькі яна не лятае. І яна такая святочная, быццам кожны дзень на баль ходзіць. Правільна, правільна. Усе здагадаліся? Менавіта так. І гэта імператарскі пінгвін. Ой, я так люблю пінгвінчыкаў. Яны такія міленькія. Імператарскі пінгвін самы вялікі з усіх пінгвінаў. А вы ведаеце, што на Антарктыдзе усе гадзіннікі паказваюць розны час? Гэта як? Там якая-небудзь магнітная анамалія? Да не, проста там няма гадзіннікавых паясоў. Што гэта значыць? А тое, што ўсе, хто працуе на гэтым кантыненце, збірае час па гадзінніках сваёй краіны. Добра пінгвінам. Яны і без гадзіннікаў арыентуюцца ў часе. Правільна! Ходзяць на рыбалку колькі заўгодна, прагульваюцца па беразе, прыгажосць. Вы малайцы, цудоўна разбіраецеся ў Антарктыдзе і яе жыхарах. Можа, зробім невялікі перапынак? Дзяўчынкі і хлопчыкі, робім перапынак. Толькі калі на мультфільм. Давайце глядзець, а пасля яго працягнем нашу марозную віктарыну.
як у Карлсона. Навошта ён табе? Столькі дадатковых праблем. І сукенкі прыйдзецца памяняць. Не ўсе да прапелера падыходзяць. І праўда, але гэта так арыгінальна. Такі ёсць толькі ў Карлсона. А калі бы ў цябе быў, у Антарктыду на ім паляцела? А чаму не? Толькі трэба вельмі добра апрануцца. Шапку, шалік і цёплыя боты. А ці ўзляціш з усім гэтым? Узлячу! Аднак у шапцы ды ботах падарожнічаць не вельмі зручна. Тады, можа, зменім напрамак? І паляцім на поўдзень? Цудоўная ідэя! Ваня, падрыхтуй нам віктарыну па якіх-небудзь спякотных мясцінах зямлі. Афрыка падыдзе? Давай, пытайся пра дзіўнае і арыгінальнае ў Афрыцы. Так, зараз падрыхтуюся. Ёсць! Назовіце самую небяспечную жывёлу афрыканскага кантынента. Я ведаю адказ. Гэта тыгр ці леў. А можа, афрыканскі слон? Ён даволі вялікі, як тупне ногой. Усё раздавіць на сваім шляху. Ой, Усё гэта блізка, але навукоўцы даказалі, што самай небяспечнай жывёлай лічыцца гіпапатам. Ці бегемот. Яго і так можна называць. Бегемотаў у Афрыцы вельмі многа, і яны наносяць вялікую шкоду чалавеку. убачыш бегемотіка, бяжы ад яго як мага далей. А калі ён у балота праваліцца, хто яго выратуе? Лесік, ты зараз пра вядомага бегемота з казкі Карнея Чайкоўскага ўспомніў? Менавіта так. Калі хто-небудзь просіць дапамагчы, не праходзьце міма. А лепш за ўсё адразу паклічце дарослых. Правільна, яны адразу падкажуць, што трэба зрабіць. Так, у любой складанай сітуацыі не бойцеся прасіць дапамогі. Ваня, калі трэба будзе выратаваць бегемота, мы абавязкова дапаможам яму. А што яшчэ цікавага пра Афрыку ты ведаеш? А я ведаю, што там ёсць возера з самай чорнай вадой. У ім няма рыб. І яшчэ ніхто не разгадаў загадку, чаму вада ў ім такога колеру. Цікава. Ванечка, а ты яшчэ загадкі пра Афрыку нам задаваць будзеш? У мяне ёсць прапанова для вас і для нашых гледачоў. Сябры, калі сёння ў вас будзе вольная хвілінка, пашукайце, калі ласка, цікавыя факты пра самы спякотны кантынент. Яшчэ і намалюйце самага прыгожага афрыканскага звера. Хто ім будзе? Вырашайце самі. Я намалюю тыгра. А ў мяне цудоўна атрымаецца вясёлая малпачка. А я пакуль падумаю, якога афрыканскага героя мне намаляваць. Хлопчыкі, давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Вы не супраць? Вядома, не. Глядзім. Ой, сябры, час развітвацца і дамаўляцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра, зранку. У нашым добраранку! Быць абавязкова ўсім, я праверу.